Будете? Обязательно. Как вы считаете, есть какие-то политические причины у этого дела? Покидайте, пожалуйста, зал. А то, что Лукашенко сказал про вас еще до суда, повлияло на приговор? Повлияло. Покидайте зал. Добрый день. Добрый день, Виталий Вызулович, Радособоя. Мы видим репортаж с Фрунзенского суда, где только что был обвешенный присуд этому бизнесовцу Олесю Кнеровичу и еще 4 его супрацовникам. Тром, пробачте, один от справи Дашкевича вилучено одну справу, і його тут не було. Дик ось Олесь Кнерович отримав 6 років зневолення. Суд признав його винуватим у хабарництві, причому повторним, і у ухиленні від податків, і солідарно з його, а так само супрацовників мусять спознати 2,9 мільйона рублів. Ми зараз спробуємо спитати у свояков Кнеровича. Добрый день. Добрый день. Вы, может, прокомментуете справу? Вы дочка Кнеровича, да? Ну, скажите хоть слово. Ну, вот это была дочка Кнеровича, и он не стал комментовать эту справу. Ну, может быть, попробуем еще у кого спитать. А кто-нибудь есть свояки Кнеровича? Кто хочет прокомментовать эту справу? Радио Свобода пытается. Ми бачимо, що люди сходять, не хочуть коментувати цю справу, хоча це звичайна річ відносно свояків, бо все більше клопотаться про те, що буде далі. Сам Олесь Кнерович сказав, що він буде обскаржувати. Докладно не сказав, на моє питання він просто кивнув головою. І ще я його спитав, чи є у цій справі політичні які причини, і він відказав, так само кивнув, що, мовляв, є. І коли я спитав, а ось те, що Олександр Лукашенко виказався ще до суду, чи попливало гэта на вырок судовый, и он так само кивнул головой. Вот это его реакция на этот присуд. Тобто я повторяю, что Олександр Кнерович отримав 6 років, ягоные супрацовники были, у тим ліку були директор наместник директора Павловский, там Максимов, Кусков фігурували такі супрацовники у справі, і вони отримали менші терміни від 3 до 4 років. Олесь Кнерович так само приговорений до конфіскації майомості. Частку майомості, яка була у фірмі «Цармат Інженіринг», вона вернута судом, вона була арештована. Ну, видать, для того, щоб фірма протягувала працювати. Ми зараз виходимо з суду, максимум ось тут біля суду, нехто прокоментує нам цю справу. Добрый день, это Радио Свобода. Вы могли прокомментовать, кто-нибудь что-нибудь скажет? Ваши свояки будут обскарживать присуд? Вот Кнерович сказал, что будет. Конечно. Что вы скажете? Я ничего не могу сказать. Ничего, нам не кажется. Пойдем сюда еще. Вот человек хочет нечто сказать. Судья докладно так же, как прокурор. Я не хочу больше говорить. Что сказал этот человек? Сказав, що не буває так, що присуд докладно такий, як прокурор запрошував. А тут якраз так. Так, да, нагадаю, вот прокурор просил для Олександра Кнеровича 6 років, і от менавіта так і відбулося. 6 років отримав Олександр Кнерович, інші отримали 3-4 роки. І ось этот чоловік, який потім більше нічого не став коментувати, і він зауважив, що прокурор, звичайно, той, що суд дає, звичайно, менше, ніж просить прокурор. Але у цій справі отрималося докладно так, як сказав прокурор. Як просив прокурор, 6 років зневолення отримав Олександр Кнерович. Нагадаю, ще до суду, після затримання Олександра Кнеровича, це відбулося у 2017 году, Александр Лукашенко сказал, что
вор мусіць сидзець у турме, і выказаўся вельмі крытычна адносна Александра Кныровіча. Але вядома таксама такая рэч, што Александр Кныровіч не толькі быў бізнесоўцам, але вядомым блогерам. Ён вёў у інтэрнэце эканамічную праграму, каментаваў справы ў эканоміцы Беларусі і вельмі крытычна выказваўся пра гэтыя справы. І напярэдадні незадоўга да свайго арышту пракаментаваў у тым ліку звесткі пра тое, што нібыта будуецца яшчэ адна чарговая рэзідэнцыя у Беларусі прэзідэнта. І вось этой крытычнай заўвагі, на думку шмат каго з назіральнікаў, маглі стаць прычынай завядзення крымінальнай справы на Александра Кныровіча і ягоных калегаў па фірме «Сармат Інжыніринг». Хто яшчэ можа нам што сказаць? Мы паспрабуем, можа, спытаць у адваката. Вось наш калега спрабуе. Можа, вы нам скажете, что прокомментуете приговор? А вы адвокат Кныровича, так? А кого? Ну, так само не хочете комментовать. Ваш подобороны будет аспрэчваць прысуд? Ну, это мы уже решим сами. Вы решили, а нам не скажете еще? Вам не скажу. А чему такое ставление до медиа? Вы не хотите ничего комментовать, не хотите ничего выказать? Что вы боитесь от чагосьці? Я ничего не боюсь. Адвокат кажа, што нічога не баіцца, але нічога не каментуе. Нагадаю, мы ў фрунзенскім судзе Менска, это раённы фрунзенскі суд, і тут толькі што была пастаўлена кропка ў працэсе, які цягнуўся з 18 красавіка. Тут судзілі вядомого бізнесоўцу і блогера, эканаміста Александра Кныровіча, судзілі за пабвінавачванне ў хабарніцтве і ў ухіленні ад падаткаў. У выніку ён быў асуджаны якраз за гэтыя злачынствы і атрымаў 6 гадоў зняволення з канфіскацыяй маёмасці, зняволення ў калоніі узмоцненага рэжыму. Александр Кнырович на моё пытанне, знаходзячыся ў жалезнай клеткі, сказаў, што ён будзе абскарджваць прысуд. Таксама ён кіўнуў на пытанне, ці паўплывала на рашэнне суду тыя словы, якія сказаў пра яго Александр Лукашенко, калі стала вядома, што Кнырович быў затрыманы. Александр Лукашенко выказаўся пра яго, у тым ліку сказаў, што злодзей мусіць сядзець у турме. Вот Александр Кнырович мяркуе, што гэта паўплывала на суддзю. Нашы спробы взяць каментар у дачкі Кныровіча, а таксама адвакатаў, тых, кого тут судзілі, так ні да чаго не прывялі, выніку няма. Людзі проста адмаўляюцца нешта каментаваць. Адзін такі мужчына заўважыў, што звычайна у працэсах суды даюць на год, ці можа крыху больш, ці менш, але менш, чым просіць прокурор. Тут вось адбылося дакладна. 6 гадоў прасіла прокурор Аксана Дудко для Александра Кныровіча, і так ён атрымаў. Заўважыў са свайго досведу, што звычайна гэта адбываецца якраз у тых справах, па якіх ужо выказваўся Александр Лукашенко, і дзе тады сапраўды прысуды вельмі дакладна адпавядаюць таму, што просіць прокурор. Но мы бачым тут, што людзі еще не разыходзяцца, нешта абмяркоўваюць. Ну, вот наши спробы адваката спытаць, ці будзе яго падабароны абскарджваць прысуд, гэта ні да чаго не прывяло. Адвакат на пытанне, ці баіцеся вы нешта сказаць? Чаму? Я сказал, не баюся, але сышоў нават не назваўся. Ну, нагадаю яшчэ раз, это Олег Груздзіловіч, аператор Андрей Рабчык. Мы тут былі ва фрунзенскім судзе Менска. Зараз мы каля яго знаходзімся. Тут вось 10 хвілін таму прагучаў прысуд па вядомай гучнай справе бізнесоўца Александра Кныровіча і яшчэ 4 ягоных калегаў. Александр Кнырович атрымаў 6 гадоў зняволення, і суд прызнаў яго вінаватым у хабарніцтве паўторным і у ухіленні ад падаткаў. А сам Александр Кнырович віну сваю прызнаваў часткова. На судзе ён казаў, што такі аднойчы даў загад
на выдзяленне грошаў для хабара, сам не перадаваў гэтых грошай, і ён таксама быў не згодны з сумай падаткаў, якія яму інкрымінуюць. Суд пастанавіў спагнаць салідарнасць Александра Кныровіча і яшчэ іншых супрацоўнікаў фірмы 2,9 мільёна рублёў несплачаных падаткаў. Александр Кнырович прызнаваў значна меншую суму, казаў, што толькі з 2016 году ён кіраваў як дырэктар фірмай «Сармат Інжыніринг», і таму ён не вінаваты ў гэтай вялікай суме, якая яму інкрымінаваная. Але суд вырашыў ўсё ж такі скласці на яго асноўную адказнасць. Александр Кнырович сказаў, што будзе абскарджваць гэты прысуд. Гэта можа адбыцца цягам 10 дзён. Што тычыцца іншых абвінавачаных і асуджаных тут, гэта Паплаўскі, Максімов і Кускоў, то іх меркаванне, іх абаронцаў меркавання мы так і не даведаліся. Добра, дзякую. Это Олег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Сачыце за нашымі рэпартажамі.